Василь Быков – это такая постать, что азірацца на яе не толькі можна, і трэба доўга-доўга. І больш таго, вы ведаеце, вось такія людзі, такія творцы, як Быков, яны ад нас аддаляюцца ў часе. Але яны да нас усё больш і больш набліжаюцца духоўна. І больш таго, можа быць, это наша задача духоўна наблизиться да іх вопыту, да іх таленту, да іх розуму. Василь Быков для мяне не просто гениальный прозаик, не просто выдатный сын белорусской земли, для меня это близкий сябра. И я хочу сказать, что чем более идет час, тем более он для меня робится узором. Узором не в литературном сенсе, а в чисто человечем. Своей надзвычайной, уникальной сціплостью. Уже при житті маючи повне право на увагу, на подкресленную увагу и державную, и народную, Василь был абсолютно сціплый, заўсёды пазбегаў того, калі старались ему выказать вельмі высокие, шчырыя, спадзяюся, словы. Другое, что вот недавно вышла книжка Василя Быкова «Городенский архив Быкова». И я до этой книги многое у ім не заўважаў. Оказывается, у яго ішла вучоба ўсё жыццё. Ён практычна не меў законченной, сур'ёзнай адукацыі, фармальнай адукацыі. Ён это разумеў, ён это адчуваў, і таму ён сабе прызначыў, што ён павінен прачытаць, што ён павінен даведацца. Я гэтага, будучы блізкім сябрам ягоным, не ведаў. І тут, калі я прачытаў гэтыя запісы, калі я паглядзеў, што ён, як ён чытаў, я ахнуў. Гэта унікальны, даруйце, самауніверсітэт. Унікальны. Прытым, яго цікавіла не толькі літаратура, яго цікавіў жывапіс, музыка. Ён быў дасведчаны, не так шырока, але быў дасведчаны ў развіцці фізікі, хіміі. Вось гэта, зноў жа, гэта урок, што які б ты там не быў уже вядомы, прызнаны, не лічы сябе дастаткова падрыхтаваным, каб цябе толькі слухалі. Трэба яшчэ, каб ты слухаў. І бясспрэчна, гэта прынцыповасць. Прынцыповасць ва ўсім. І ў літаратуры, не гледзячы ні на што, калі ён паказваў вайну і салдат вайны, герояў вайны. І тады, калі гаворка ішла пра адраджэнне беларускае, пра нацыянальнае пытанне так званае, і тады, калі былі ўзаемадачыненні з канкрэтнымі людзьмі, прытым ён ніколі не адпіхваў ад сябе людзей. Можа быць, таму сяму ён не дазваляў да сябе дастаткова блізка наблізіцца, але ён ніколі груба ад сябе людзей не адпіхваў. Вось гэта ўсё чыста чалавечыя рэчы мяне ўражвалі. Вы ведаеце, такая дэталь. Калі ён быў у Хельсінкі, ён заўсёды віншаваў і мяне, і сям'ю маю, і дзяцей маіх. Ён заўсёды віншаваў са святамі, такімі як Новы год, і з днём нараджэння. Дык вось там, гэта былі часы, калі пошта працавала вельмі ненадзейна. Васіль разлічваў так, калі адправіць ліст, каб я атрымаў яго на віншаванне менавіта ў дзень нараджэння. Вось такая, здавалася, драбяза, а якая сведчыць вось пра гэтую Васілёву і душу выдатную, і цеплыню чалавечую, і проста пра павагу да людзей.